Летнія канікулы не за гарамі, а гэта значыць, што большасць дзяцей і падлеткаў будуць знаходзіцца пэўны час дома без кантролю дарослых. І вельмі часта менавіта ў гэты перыяд здараецца вялікая колькасць розных надзвычайных сітуацый са школьнікамі ля вадаёмаў і на дарозе ў кампаніях з сябрамі і нават дома. Многія дзеці яшчэ ў сілу свайго ўзросту і псіхалагічнага развіцця не ўсведамляюць усіх наступстваў сваіх дзеянняў. Тыя ж звычайныя запалкі колькі разоў прыносілі беды ў сем'і з-за дзіцячага свавольства. Во всех случаях я всегда говорю, что причина гибели детей – это недосмотр и халатность родителей в первую очередь. Почему? Потому что гибнут в 90% случаев дети, оставшиеся дома одни без присмотра. Гибнут вместе с отцом или с матерью и, как показывают дальнейшие экспертизы, находящиеся в состоянии алкогольного опьянения, которые не могут адекватно реагировать на какие-то внешние факторы. Многія з дзяцей і падлеткаў думаюць, што крымінальная адказнасць наступае ў нас з 18 год, але па факту па многіх з артыкулаў з 14-16. Правапарушэнні падлеткі здзяйсняюць самыя розныя: дробныя крацяжы, хуліганствы, злачынствы, у тым ліку ў сетцы інтэрнэт. З нядаўняга часу прыбавілася яшчэ адна праблема – распаўсюджванне наркатычных сумесяў і спайсаў, калі моладзі прапаноўваюць ролю закладчыкаў наркотыка. В сообщении уверяют вас, что это все безопасно, вы получаете сведения через сообщение, где будет закладка, вы должны ее взять, распаковать и делать еще 10 закладок. Заработок, не сильно большой, какой получают люди, которые этим занимаются, но эти люди, как правило, тоже сидят не на территории Беларуси, все осуществляется посредством интернета. Молодые люди по такой схеме могут работать не более месяца. Все это очень быстро выявляется, когда это на территории РБ. Часам жыццё дзяцей у кашмар могуць ператварыць самыя блізкія людзі. Тэма сямейнага насілля сваёй актуальнасці не губляе, гэтак жа, як і прафілактыка дарожна-транспартных здарэнняў. Зразумела, у зводках інспектараў ДАІ фіксуецца парушэнне правіл вадзіцелямі, але нярэдка траўмы атрымліваюць непаўналетнія з-за ўласнай неасцярожнасці. Забылі абазначыць сябе флікерам, гулялі на праезнай частцы дарогі, пайшлі на чырвонае святло. Але адна з самых актуальных праблем рэальнага жыцця – ужыванне наркотыкаў і алкаголю дзецьмі і падлеткамі. Прывыканне да сумнівных задавальненняў адбываецца ў юнацкім узросце вельмі хутка. Если беда пришла в ваш дом и вы столкнулись с тем, что кто-то из ближайших знакомых, родственников или, не дай бог, в вашей семье из детей начал употреблять, и вы видите это признаки, которые вам кажутся зависимость, опять-таки, ваша функция уникальна, это родительская функция, да, или там родственная функция, ее ни с чем путать не надо, и тоже лучше обратиться к специалисту, чтобы специалист, проведя консультацию, смог ответить на все вопросы и вам, и вашему ребенку. Зразумела, у адны непрыемныя сітуацыі трапляюць школьнікі, у зусім іншыя дзеці да 5-7 год. Цяпер усе мамы перад выпіскай з раддома праходзяць інструктаж па правілах бяспекі сваіх малышоў. Правілы для дарослых усё тыя ж: не пакідаць ні на пару хвілін малышоў без нагляду, нават ва ўласнай кватэры. Это москитные сетки, это наши несовершеннолетние, которые не ощущают вот этой вот опасности, которую за этим стоит. Поэтому родители, еще раз просто просим вас обратить на это внимание. Это если вы в высших этажах, чем первый, да, то есть безопасность окон, доступность и все остальное. Еще раз обратите на это внимание. Бацькоўскі сход праходзіў у форме дыялогу, і таму прысутныя маглі атрымаць адказы і практычныя парады, што называецца, з першых вуснаў на самыя розныя тэмы. Напрыканцы мерапрыемства бацькам уручылі тэматычныя буклеты і лістоўкі. І ўсе разам прыйшлі да вываду: штодзённы кантроль за дзецьмі – гэта неабходна і важна. Але першае і самае асноўнае правіла бяспекі школьнікаў – гэта поўны давер паміж усімі членамі сям'і. Алла Маркелова, Алексей Андраеўскі, МКТВ.